Расійскі бізнесмен падзякаваў брэсцкай міліцыі. Кіраўнік адной з буйнейшых расійскіх кампаній па спадарожнікавых сістэмах бяспекі транспарту прыехаў у горад над Бугам, каб асабіста выказаць падзяку за пошук скрадзенага аўтамабіля. У рабочым раскладзе Таймура Двідара, дырэктара буйной расійскай кампаніі па спадарожнікавым сістэмам бяспекі, няма вольнага месца. Аднак ён усё ж знайшоў час, каб прыехаць з Масквы ў Брэст і асабіста выказаць падзяку брэсцкім міліцыянерам. У сакавіку адзін з аўтамабіляў, які абслугоўвае яго кампанія, быў скрадзены і на сувязь не выходзіў некалькі дзён. Калі ж высветлілася, што машына знаходзіцца на тэрыторыі Беларусі, злачынцаў затрымалі на працягу сутак. Такая оперативность брэсцкіх праваахоўнікаў прыемна уразила Таймура Двидара. Я не хочу обижать российских коллег, теперь они полицейские, но, наверное, есть чему поучиться. Слишком уж подзабыли. То, что я увидел в Беларуси, вчера был в Минске, сегодня в Бресте, да, это милиция, настоящая милиция. Это милиция, которая стоит на страже граждан. За гэты год у Брэсцкай вобласці раскрыта 10 з 17 аўтамабільных крадзяжоў. Таймур Двідар спадзяецца, што цяпер падставы для сустрэчы з беларускай міліцыяй будуць больш прыемныя. Бізнесмен усур'ёз задумаўся аб узаемным супрацоўніцтве.